Энергия солнца и дорожная бяспека. Нерегулюемый пешеходный переход на Новоаршанской шаши у Витебску подсвятили при дапамозе сонечных батарей. Першы ў Беларуси здымак праходу международной космічнай станции по дыску месяца зрабіў віцяблянін. Колькасць глядацкіх месцаў абмежаваная. У суботу 7 красавіка футбольны клуб «Витебск» правядзе першы домашні паядынак. У эфіры навіны Витебской области, в студии Ольга Шмаргун. Вітаю вас. Рэспубліканская алімпіяда па вучэбнай дысцыпліне педыятрыя сярод студэнтаў усіх 4 медыцынскіх універсітэтаў краіны стартавала ў Віцебску. Іспыты трымаюць лепшыя тыя, хто прайшоў адбор у сваіх ВНУ. У першы дзень інтэлектуальных спаборніцтваў будучым педыятрам патрэбна даць абгрунтаваныя адказы на 100 пытанняў. Яны тычацца не толькі педыятрыі, а і самага шырокага кола дысцыплін. На думку арганізатараў, гэта сур'ёзны экзамен на прафесійную прыдатнасць и компетентность будущих врачей. Во-первых, это дает уверенность в себе. Ты не боишься детей, это очень важно, потому что дети – это такие особые люди, которым надо уметь найти подход. У них будет право выбора несколько шире. То есть они, если захотят быть педиатром, а не врачом общей практики, но мы надеемся, что их распределят педиатрами. Если даже они, например, участвовали в Олимпиаде по педиатрии, но захотят быть хирургами, будут проходить субординатуру по хирургии, но будем надеяться, что их тоже распределят по тому образованию, которое они просят. Правядзенне рэспубліканскай алімпіяды ўзнавілі ў 2006 годзе. Летась яна праходзіла ў Гродні, тады студэнты Віцебскага медыцынскага універсітэта занялі першае месца сярод лячэбных факультэтаў. Энергия солнца працуе на дорожную бяспеку. Нерегулюемый пешеходный переход на одной из вуліц Витебска подсвятили с дапамогай сонечных батарей. Практыку, якая яшчэ 3 гады таму прайшла апрабацыю ў Віцебскім раёне, цяпер укараняюць і ў абласным цэнтры. Неабходнасць дадаткова абазначаць нерэгулюемыя пешеходныя пераходы Дзяржаўтаінспекцыя тлумачыць вялікай колькасцю аварый з удзелам пешаходаў. З пачатку года іх зарэгістравана каля 4 десяткаў. Святлодыёдныя дарожныя знакі, якія працуюць ад сонечных батарэй, упершыню устанавілі некалькі гадоў таму ў 3 кропках Віцебскага раёна на найбольш аварыйных участках дарог. Цяпер да такога прыроднага эксперыменту падключыўся абласны цэнтр. Падсветкай абсталявалі нерэгулюемы пешеходны пераход на Новоаршанскай шашы. Тут увогуле няма вулічнага асвятлення. Таму сонечныя батарэі – адзінае выйсце. Яны акумулююць энергію днём і ў цёмны час сутак асвятляюць пешеходны пераход. Пры гэтым сістэма спрацоўвае при наближении человека. Срабатывает реле движения, включаются 2 фонаря освещения. Фонари отрегулированы, установлены таким образом, что они освещают не только пешеходный переход, но и подходы к пешеходному переходу. Соответственно, позволяют пешеходу убедиться в безопасности, дополнительно информируют водителя. На данной установке используется дополнительно секция от светофорного объекта, которая постоянно, как днем, так и ночью, работает в режиме желтого мигания, тем самым предупреждая водителя о приближении к нерегулируемому пешеходному переходу. Каштуе такі комплекс нятанна, больш за 7 000 рублёў, аднак на дарозе бяспека важней эканоміі. Зрабіць пешеходны пераход больш заўважным і для пешаходаў, і для водителяў зусім не лішне. Усе зебры зараз пад асаблівым кантролем. Дзяржаўтаінспекцыя працуе ва ўзмоцненым рэжыме. До конца тыдня ў вобласці комплекснае профилактичное мероприемство «Пешеход». Целью данного мероприятия является профилактика предупреждения дорожно-транспортных происшествий с участием самих пешеходов. Также целью является профилактика ношения световозвращающих элементов пешеходами. За истекший период 2018 года на территории Витебской области зарегистрировано 37 дорожно-транспортных происшествий с участием пешеходов. Из них 27 человек получили ранения различной степени тяжести, 11 человек погибли. 23 дорожно-транспортных происшествия произошли по вине самих участников дорожного движения, именно пешеходов. Водителям снижать хуткость перед зеброй, пешеходам оценить дорожную обстановку и не забывать про святлоотбіваючыя элементы. Менавіта такія рэкамендацыі супрацоўнікі ДАІ зараз даюць удзельнікам дарожнага руху. У тым ліку і самым дысцыплінаваным, якія правілы дарожнага руху выконваюць не толькі калі ў полі зроку з'яўляецца інспектор ДПС. Ольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебск.
Віцяблянін зрабіў унікальнае фота праходу міжнароднай касмічнай станцыі па дыску месяца. Выключнасць здымка ў тым, што падобнае немагчыма ўбачыць няўзброеным вокам. Рэдкі кадр з горада над Звіной ўжо ацанілі і на МКС. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. Інжынер по прафесіі Уладзіслаў Варанецкі 14 гадоў захапляецца астрафатаграфіяй. Спачатку здымаў Сатурн і Юпітер, потым спадарожнікі, але заўсёды ведаў, што здольны на большае. Кадр праходу МКС па месяцу зрабіць складана. Патрэбна ідэальнае надвор'е, дакладныя каардынаты і траекторыя палёту. У нашай краіне такія фота дагэтуль не рабіў ніхто. По вычислению сейчас стало намного проще, потому что есть специальные сайты, которые специализируются на том, что предоставляют данные по расчетам, расчетные данные по транзиту. И, скажем так, указав свою локацию, можно посмотреть, в какой точке от вас, на каком расстоянии пройдет МКС. Зоркі сышліся каля 11 гадзін ночы 30 сакавіка. Хуткасць МКС складала больш за 27 тысяч кіламетраў у гадзіну. У кадры станцыя менш за секунду. Можна было нават не паспець націснуць на кнопку. Есть! Такі значны для беларускай астраноміі кадр Уладзіслаў Варанецкі спрабаваў зрабіць на працягу 3 гадоў. Для здымак яму прыйшлося ад'ехаць ад Віцебска на 25 кіламетраў. Цяпер Уладзіслаў плануе зрабіць яшчэ одно фота МКС, але ўжо па дыску сонца. Тэхнічна гэта выканаць яшчэ складаней, але астрафотограф упэўнены – галоўнае жаданне. Для этого уже необходимо использовать не просто камеру, а телескоп и фотокамеру отдельно, использовать как объектив телескоп. Вот. Ну и соответствующие фильтры светозащитные. Нужно будет выбрать время и выехать в нужную точку, потому что транзит по диску Солнца будет проходить там около 50 километров от Витебска. Любоў да космосу ўладу прывіў вядомы віцебскі вучоны Уладзімір Голубеў. Дацэнт кафедры інжынернай фізікі ВДУ імя Машэрава ганарыцца сваім вучнем і заяўляе, што сёння па развіцці астраноміі Віцебская вобласць першая ў краіне. Мае рацыю. Па яго падручніках зараз вучацца ўсе беларускія старшакласнікі. Разам са сваім сябрам Іларыёнам Галузам Голубеў распрацаваў цэлы метадычны комплекс па астраноміі. На занятках яго клуба па вывучэнні космосу заўсёды аншлаг. Кто-то узнает и передает друг другу, и они тоже приходят к нам. Есть ученики, и есть просто родители с детьми приходят. Им тоже это интересно, поэтому мы им и планетарий показываем, и звездное небо показываем, и устраиваем экскурсии в обсерватории. И университет нам приобрел хороший сейчас телескоп. Заняткі клуба «Геліас» наведвае і Улад Варанецкі. Пра яго фота цяпер ведаюць усе айчынныя аматары астраноміі. Важна і тое, што на МКС зараз знаходзіцца Олег Артем'еў, касманаўт з беларускімі каранямі. Віцебскі фотограф адправіў яму свой здымак па інтэрнэце, і ўжо праз некалькі гадзін астранаўт апублікаваў фота Уладзіслава ў сацыяльных сетках і падзякаваў яму за унікальныя кадры. Артур Смалякоў, Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск. Працягваем выпуск. Сёння ў Віцебску завяршаецца 8-й міжнародны фестываль танца сярод студэнтаў ВНУ «Зрабі крок наперад». На сцэне канцэртнай залы Віцебск назавуць імёны пераможцаў. А напярэдадні ў драматычным тэатры імя Якуба Коласа прайшоў майстар-клас па народным танцы «Беларускія скокі». Навучалі народным танцам дзед і баба. Удзел у ім прынялі самі канкурсанты і гледачы. Это очень удивительный мастер-класс. На таком я первый раз. Я закончила хореографическую школу, но очень давно это было и забыла, что это такое. Сейчас я поучаствовала в этом, вспомнила многие элементы этого танца, и мне очень понравилось. Наш коллектив не танцует в этом стиле, в народном, поэтому для меня это просто что-то такое новые движения. Хоть бы они кажутся и знакомыми, как и здесь, с база, а здесь на самом деле невероятная атмосфера. Учарашні конкурсны дзень быў прысвечаны году малой радзімы, якім стаў у Беларусі 2018 і праходзіў пад знакам народных танцаў свету. Намінацыя сёлета ў фестывалі з'явілася ўпершыню і выклікала непадробную цікавасць у канкурсантаў і яркія эмоцыі ў гледачоў.
І напрыканцы выпуску колькі слоў аб спорце. У суботу 7 красавіка ў другім туры чэмпіянату Рэспублікі Беларусь футбольны клуб «Віцебск» правядзе дамашні паядынак супраць салігорскага «Шахцёра». Матч пройдзе на штучным газоне цэнтральнага спартыўнага комплексу. Гэта можа выклікаць пэўныя нязручнасці як для балельшчыкаў, так і для супрацоўнікаў аховы парадку. Напярэдадні здымачная група Сергея Мисурагіна пабывала на трэніроўцы каманды, дзе высветліла, як футбалісты рыхтуюцца да сустрэчы, а кіраўніцтва клуба вырашае арганізацыйныя пытанні. Пачну са спартыўнай складаючай будучага паядынку. У першым туры падапечныя Сергея Ясінскага згулялі ўнічыю з гродзенскім Нёманам. Ходкі журналісцкі штамп агучыў бы гэта як здабылі ачкі ў выязным супрацьстаянні. Але ў нашым выпадку можна сцвярджаць, што гэта віцеблянам не пашчасціла атрымаць перамогу. Сапернік пазбегнуў паражэння на 90-й хвіліне сустрэчы. Настаўнік беласініх застаўся задаволены дзеяннямі падапечных, улічваючы, што гэта быў першы матч сезона. В общем и целом команда показала, что хорошо двигаемся, неплохо боремся, комбинаций много хороших. Очень расстроился не тому, что мы в ничью сыграли. Сама ничья как таковая на поле одного из претендентов, наших прямых конкурентов, это, я считаю, неплохой результат. Но именно как складывалась игра, это, конечно, для нас потеря. Ва ўнісон трэнеру кажа і аўтар першага забітага ў сёлетнім сезоне мяча ў составе Витебска Антон Матвиенко. Я считаю, что готовы хорошо. Мы немножко осадок остался, что пропустили в конце на последней минуте. Немножко было непривычно, потому что тренируемся на искусственном поле, а играли на земле. Физически все выглядели здорово, поэтому никаких проблем. Салігорскі «Шахтёр» – адзін з самых нязручных сапернікаў для віцеблян у беларускім чэмпіянаце. На працягу 3 гадоў нашы землякі не могуць адабраць ачкі ў фаварыта. І зараз усе настройваюцца пераламаць ход супрацьстаяння. Так нет-нет, да в раздевалке проходит, что неудобный соперник, давно не выигрывали, поэтому как-то, может, в глубине каждый в себе думает, что надо эту традицию прервать. Соперник неудобный, за последние 3 года мы ни одного очка не смогли у них взять. Поэтому очень хочется сломать эту традицию, для нас неприятную. Готовимся очень серьезно. А зараз балельшчыкі, увага! У суботу матч на штучным газоне цэнтральнага спартыўнага комплексу пачнецца ў 16 гадзін. Білеты паступяць у продаж у дзень гульні ў 11 гадзін. І колькасць квіткоў вельмі абмежавана. Трапіць на стадыён змогуць толькі 1230 балельшчыкаў. Маю на ўвазе, што стаячых месцаў не будзе. Супрацоўнікі міліцыі жорстка адносяцца да мераў аховы грамадскага парадку. Сергей Мисурагін, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. І яшчэ некалькі слоў пра першы дамашні матч нашых футбалістаў. Уваход на поле будзе здзяйсняцца з боку залы боксу. Кіраўніцтва клуба просіць балельшчыкаў загадзя заняць свае месцы на трыбунах. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі. Ноччу ў асобных раёнах, днём на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы. Ноччу і раніцай месцамі слабы туман. Вецер паўднёвы з пераходам на заходні 5-10, парывы да 14 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 4-9. Днём ад 10 до 15 градусаў цяпла. У Віцебску будзе воблачна з праясненнямі, кароткачасовыя дажджы. Тэмпература паветра ўначы плюс 5-7, днём 13-15 градусаў вышэй за нуль.